Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Калі ты будзеш памятаць пра віннасці Пане, ды хто ж устаіць, але ты даеш прабачэнне, Божа наш. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход распачынаем святкаванне 28-й звычайнай нядзелі. Святая імша, на якую прыходзім, з'яўляецца цэнтрам, найважнейшым пунктам нядзельнага дня, напэўна, таксама і ўсяго тыдня. Таму менавіта гэтае спатканне з жывым правдзівым Езусам вымагае ад нас падрыхтоўкі як знешняй, так і ўнутранай. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечна для памерлых сям'і Глебко, для Яніны, Віктара, Ядвігі, Нікалая, Людвіка і Віктара. А каб сапраўды унутрана духоўна добра падрыхтавацца на сустрэчу з жывым і праўдзівым Богам, перапросім за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятканням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Пану Марию, всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Няхай смілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
обители великой хвалы Твоей. Ане Боже, Владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Ане Сыне единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Anie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworuszeńca, zmiłuj się nad nami. Otorki Ty święty, Olki Ty nasz Pan, Olki Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, нехай Твоя ласка паўсюлідзе перад намі і нас суправаджае, каб мы заўсёды ахвотна рабілі добрыя ўчынкі праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У той дзень Пан Магуцяў прыгатуе для ўсіх народаў на гэтай гары гасціну з тлустых траў, гасціну з добрага віна, стуку касцей ды з найлепшага віна. Скіне ён на гэтай гары заслону, што закрывае твар усіх народаў, покрыва, расцягнутая над усімі плямёнамі. Ён знішчыць смерць назаўсёды, і вытра Пан Бог слёзы з усіх твараў, і здыме ганьбу з народа свайго па ўсёй зямлі, бо так сказаў Пан. І скажуць у той дзень: гэта Ён, наш Бог. На Яго мы спадзяваліся, што Ён нас збавіць. Гэта Пан, у ім нашая надзея. Будзем радавацца і весяліцца ў Яго збаўленні, бо рука Пана спачне на гэтай гары. Гэта Слова Божие. На доўгія дні пасялюся я ў доме Пана. На доўгія дні пасялюся я ў доме Пана. Пан мой пастыр, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да
спакойных вядзе мяне, ён душу маю пажыўляе на доўгія дні. Пасялюся я у доме Пана, накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Той же злы твой посах мяне суцяшаюць на доўгія дні. Пасялюся я у доме Пана, ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены на доўгія дні. Пасялюся я у доме Пана, сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я у доме Пана на доўгія дні, на доўгія дні. Пасялюся я у доме Пана. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянов. Браты, я умею быть и у прыніжэнні, умею быть и у достатку. Я прывучыўся да ўсяго і ва ўсім, і насычацца, і галадаць, і быць у достатку, і цярпець нястачу. Усё магу ў тым, хто ўзмацняе мяне. Аднак вы добра зрабілі, раздзяліўшы са мною цярпенне маё. А мой Бог няхай споўніць усялякую вашую патрэбу паводле свайго багацця ў хвале, у Езусе Христе. Богу ж і Айцу нашаму хвала на векі вечныя. Гэта Слова Божие. Отец нашага Пана Езуса Христа, няхай асветліць вочы сэрца нашага, каб мы ведалі, у чым надзея нашага паклікання. Алелуя, алелуя, алелуя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macwieja. У той час, адказваючы, Езус зноў расказаў прыпавесць першасвятарам і старэйшынам народа. Валадарства нябеснае падобнае да караля, які справіў вяселле для сына свайго. І паслаў слугаў сваіх паклікаць запрошаных на вяселле, але не хацелі прыйсці. Зноў паслаў іншых слугаў, кажучы: «Скажыце запрошаным, вось я прыгатаваў гасціну маю, зарэзаны валы мае і адкормлена жыўленасцю. І ўсё падрыхтавана, прыходзьце на вяселле». Але яны пагардзілі і адышлі. Хто на сваё поле, а хто на свой гандаль. Астатнія ж, схапіўшы слугаў ягоных, зняважылі і забілі іх.
Кароль жа раззлаваўся і, паслаўшы войска сваё, знішчыў забойцаў гэтых і падпаліў іхні горад. Тады ён кажа сваім слугам: «Вяселле гатова, але запрошаныя не былі годныя. Таму прыйдзіце на ростані і ўсіх, каго сустрэнеце, запрасіце на вяселле». І слугі тыя, выйшаўшы на дарогі, сабралі ўсіх, каго знайшлі, і кепскіх, і добрых, і напоўнілася вяселле гасцямі. Кароль, увайшоўшы паглядзець на гасцей, убачыў там чалавека, не апранутага ў вясельную вопратку, і кажа яму: «Дружа, як ты ўвайшоў сюды, не маючы вясельнай вопраткі?» Ён прамаўчаў. Тады кароль сказаў слугам: «Звяжыце яму ногі і рукі і выкіньце яго вон у цемру. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, бо шмат пакліканых, але мала выбраных». Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Детки, уже традиционно подходим ближе сюда, подходим. Не боимся, с мамой и папами не стоим там 10 далеко. Минулые недели, 3 недели запар, слухали навучание Иисуса в приповестях про небесное владарство, подобное до виноградника, да? Уже трошки это виноградник нам этот поднадоел, да? Але сёння Езус нас навучае ў іншай прыпавесці. Добра слухалі, уважліва слухалі гэтую прыпавесць. Пра што была прыпавесць? Хто слухаў? А дарослыя слухалі? То зараз пойду з мікрафонам да дарослых. Сённяшняя прыпавесць Езус навучае, што валадарства нябеснае падобнае да вяселля, да, скажам, такога прыняцця гасцей у гэтае Божае валадарства, святкаванне, радасць, напэўна. І чулі, што былі запрошаныя на гэта вяселле, але не прыйшлі. І, скажам, можам падзяліць на 2 групы гэтых людзей, якія прыйшлі, а якія не прыйшлі, адмовіліся ад гэтага запрашэння. Дзеці, любіце хадзіць у госці? Любіце? Я тоже люблю. Кто был уже с вас когда-нибудь на свадьбе, на веселье? Были на свадьбе? Глядите, у костел дорослые ваши не были, ни мама, ни тата, никто на весельях не был, нават на своих хіба не были, не помните. На веселье, как мы приходим? На свадьбу, как мы приходим? Нарядными и с подарками. Нарядные и с подарками, правильно. То есть для того, чтобы подготовиться к свадьбе, сначала надо что? Красиво одеться. Подарунок, это понятно, да? Мама записывается на маникюр, на прически и так далее, да? Мамы красивых туфлей много, но она еще хочет новые, потому что это свадьба, это надо, да? Говорит, папе, у тебя и так белая рубашка, она стандартная, везде подходит, да? Но, то есть должны подготовиться. И подарок, да? Хорошо, подарок. Это все хорошо. Сегодня у меня тоже такая подарочная шкатулочка, да? В ней что-то есть. Сейчас задам вам, скажем, подсказки, и вы должны отгадать, что там. В этой шкатулке находится вещь, которая есть в каждом доме, которая есть у каждой девушки и которая есть в каждом автомобиле. Что там? Кольцо? Не кольцо. Крест. Нет, не крест. Зеркало? Зеркало, правильно. Зеркало посмотрели? Да. Да. Зеркало, правильно. Правда, у меня такое маленькое, но ничего. Зеркало. Напевно, ни одна подрихтовка не обходится без зеркала, так? Треба поглядеть, як мы намарафетилися, ці добра прическа, ці штось у меня на лице нема, ці просинаюсь одразу ж гляжу, ці у меня там все нормально, так? Прическа, все нормально, так? І вось чулі сённяшнюю прыпавесць. Былі запрошаныя на гэта вяселле, але у канцы прыпавесці мы чулі, што аднаго чалавека з гэтага вяселля звязалі рукі, ногі і выкінулі. Можам сказаць, што гэты чалавек быў не апрануты па-вясельнаму, не было ў яго гэтай, скажам, белай кашулі, белай рубашкі,
красивых туфлей начищенных, да, брюк, пиджака, то есть не было этой одежды праздничной, свадебной, да, его выкинули. Почему я сегодня взял зеркало? Потому что мы, когда куда-то собираемся, куда-то выходим, смотрим в зеркало, да, и сегодня, скажем, мы так само приходим с вами на імшу, на гэта, скажем, запрашэнне Пана Езуса. Ён нас запрашае на гэта вяселле, на гэтую, скажем, гасціну, найважнейшую гасціну ў нашым жыцці. Але сёння я вам хочу сказаць, што мы павінны глядзець у зеркало как мінімум 2 разы. Один раз паглядзець, ці добра я апрануты, бо прыходжу ў касцёл на встречу з Панам Езусам у Дом Божий. І не прыходжу ў спартыўным касцюме, так? Калі б у школу вы прыйшлі у плавках і очках для плавания, что учительница вас похвалила бы ці не? Не. Так само прыходзім да Пана Езуса на гэтую сустрэчу урачыста адзеты. Напэўна, дарослыя памятаюць, я са свайго дзяцінства вельмі добра гэта памятаю, што калі збіралася ўся сям'я, бацькі збіраліся ў касцёл, ну то штосьці трэба было лепшае, навейшае, бо гэта ідзем у касцёл. Это нават у таты быў касцёльны піджак. Там дзесьці на якіясьці справы кудысьці пайсці, а гэта касцёльны, найлепшы, скажам, найноўшы, найпрыгажэйшы, бо ідзе на сустрэчу з Богом. Таксама мы прыходзім добра апранутыя, бо мы прыходзім на сустрэчу з Езусам. А другі раз мы павінны паглядзець у зеркало, у гэтае люстэрка свайго сэрца. Бо на вяселле не прыходзім з такімі грустнымі мінкамі, да? Или улыбаемся на свадьбе, да, потому что радость, праздник, да. В гостях мы тоже не приходим так нос опустивши, типа, радуемся, да, что нас пригласили в гости, мы встретились с нашими знакомыми, на свадьбе радуемся, празднуем. И то же самое приходим на святую мшу, мы должны радоваться, прежде всего сердцем радоваться и выбросить, когда идем в костел, идем на святую мшу, уже эта подготовка, скажем, смотрим в зеркало нашей души, должны выбросить все злое. Все то, что в нашем сердце, скажем, не на месте, что не должно в нашем, скажем, жизни быть. Должны также посмотреть в зеркало, скажем, нашей души и подумать, за кого хотим помолиться, о чем Бога попросить. И, скажем, пускай дома это зеркало, которое у нас висит, у мамы зеркало, которое постоянно в сумочке, и которое зеркало в машине, пускай эти зеркала нам припоминают, что собираясь в костел, приходя на святую мшу, мы должны посмотреть 2 раза в зеркало. Первый раз это на свой внешний вид, второй раз на свое внутреннее состояние, на свое душевное состояние. И чтобы мы не были, скажем, выкинуты, здесь с костела нас никто не выкинет, а лишь чтобы с этой вечной, скажем, учты, гостины Иисуса Христа у небе, как мы не были выкинуты. Об гэтым сёння молимся и просим для кожнага з нас. Амин. Вызнаем нашу веру, веру одиного Бога, Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Единородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде в хвале судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророку. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю у воскрешения померлых
життя вічного у будучому світі. Амінь. Да Єзуса Христа, нашого Збавця, який з'являється світлом світу, з надією узнесем наші молитви. Молімся за святий касцёл, каб у цяжкіх сітуацыях яго падтрымлівала вера ва воскреслага Христа. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю абаранялі годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за ўдзельнікаў руху жывога ружанца, каб разам з паннай Марыяй яны далучаліся да справы збаўлення свету. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб добры Бог адарыў іх сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблемы з жыллём, каб з Божаю дапамогаю яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб мы вучыліся перамагаць свой эгоізм і былі гатовыя ахвярна служыць іншым людзям. Цябе просім. Молимся о власти життя вічне для померлих самих Глебко, Нины, Виктора, Ядвиги, Николая, Людвика и Виктора. Тебе просим. Пане Иисус Христе, Владару свету, выслухай наши покорные молитвы, які мы узносим до Тебе и ученика, по все народы тешилися Твоим спокоем, які живешь и владаришь праз усе веки вечные. Правдою я богатый, Твоей милостью избавлен смерти, Твоей муцею Иисус, я душею с каждым днем, Пане мой, люблю Тебе. Твоей правдою я богатый, Твоей милостью избавлен смерти, Твоей муцею Иисус, я душею с каждым днем, Пане мой, люблю Тебе. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Веру в рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Ласкавый Боже, выслухай наши молитвы и прими дары, якие мы Тебе приносим, и праз уделу святой веры доведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна, Хосанна, на вышинях,
святый крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть и смертвопаўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, його допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб за ими і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго Єзуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдённого, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавцю нашого Єсуса Христа.
Твоя владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру Єгоною. Как ты вышел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
я гэта птушаня, прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. На руках ты трымаеш мяне, любою агортваеш, нібы я гэта птушаня, прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. Толькі жыць для цябе без конца добрага, без конца мудрага, без конца светлага. Толькі жыць для цябе без конца добрага, небеснага пагайца. На руках ты трымаеш мяне, любою агортваеш, нібы я гэта птушаня, прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. Толькі жыць для цябе без конца добрага, без конца мудрага, без конца светлага. Толькі жыць для цябе без конца добрага, небеснага пагайца. Молимся. Милосердный Боже, Ты насыщаешь нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, каб Ты дал нам удел у Твоим боским житии, праз Христа Пана нашего. Пан Езу, праз заступництво Марии, Мати Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництво святого Юзефа, человека доверу, який опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, кое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы перажываем 28-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. У аўторак Божай ружанцовай, у сераду Маці Божай міласэрнасці, у чацвер Маці Божай шкаплернай, у пятніцу благаславлёных мучанікаў з Беларусі, у суботу нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, і ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Чэнстахоўскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 13 кастрычніка, аўторак о 18 гадзіне заканчэння фацімскага набажэнства. Святы ружанец з інтэнцыямі, пасля святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 15 кастрычніка успамін святой Тэрэсы ад Езуса, панны і доктара касцёла. 17 кастрычніка успамін святого Ігнацыя з Антыёхіі, біскупа і мучаніка. 18 кастрычніка сусветны дзень місіі. Місія – гэта тэма, якая датычыць усіх вернікаў. Кожны з нас павінен абудзіць у сэрцы жаданне абвяшчаць Евангелие і перамяняць сваю супольнасць у місійную і евангелізацыйную рэчаіснасць, памятаючы, што місія з'яўляецца умілаваннем Езуса і любоўю да яго люду. Праз асабістую малітву кожны з нас таксама далучаецца да місійнай дзейнасці Касцёла. Ахвяраванні, якія будуць збіраныя падчас святых імшаў у наступную нядзелю, будуць прызначаны на патрэбы місіі. 18 кастрычніка свята святога Лукі, евангеліста, апекуна медыцынскай службы. У гэты дзень асаблівым чынам будзем маліцца за лекараў, медыцынскіх сясцёр і працоўнікаў
больниц и хосписов. Триває місяць ружанцової молитви. У нашей парафіальній святыні ружанцовое набоженство відбувається щоденно у будні дні о годині 8:30 і 18 вечором. У неділі Святий Ружанець о 18 годині. Для дітей ружанцовая молитва по суботам о 16 годині. Захвочваем і сердечно запрошаем до супольної ружанцової молитви у костьолі, так само у наших сім'ях. У закрысті записываем на святые імші випамінковые на урочистосць усіх святых, Дзень задушны і праз усю октаву. При выходе з костьола можна набыць новый номер дыцэзіяльнай газеты «Слово жыцця», а у закрысті можна набыць календары на 2021 год. Шчыра дзякуем усім за супольную молитву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашай сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. А на тыдзень працы і абавязкаў з верай прымем Божае благословенне. Пан з вами. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, правдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. У ім'я Отця і Сына і Духа Святого. Амен. Похвалёны Иисус Христос. Образки на уличке я раздам, хорошо?